Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта Gender Gap, нашае шоу пра гендерныя стэрэатыпы і прапаганду, якая на іх гуляе. З намі на сувязі гендерная даследчыца, доктарка навук Ірына Сідорская. Прывітанне, Ірына. Прывітанне. Адразу прашу прабачэння за мой голас, хварэю, але ўсё ж такі лічу, што столькі цікавых падзей, што не варта прапускаць і ёсць што абмяркоўваць. Так, сапраўды, сезон хваробаў пачаўся, раскруціўся, усе навокал, калі шчыра, ці амаль усе кашляюць, чихаюць, хварэюць, але гэта не нагода спыняць працу. Хаця навіны абсалютна розныя, прыходзяць там 4-дзённую тыдзень працоўны ўводзіць, да? То бок не ўсе думаюць, што вось як мы, што трэба пахаць і пахаць. І калі ўжо ты хварэеш, то як бы... Нейкія ўрады разумеюць, што калі дэмаграфічная сітуацыя дрэнная, то трэба штосьці рабіць, а не толькі займацца рыторыкай і прызываць кагосьці штосьці рабіць. А вось менавіта самі спрыяюць, каб людзі мелі час на сям'ю, на дзяцей, адзін на аднаго. Гэта якраз добры прыклад, думаю. То бок сэнс 4-дзённага працоўнага тыдня. Вось навіна пра тое, што у Токіо для дзяржаўных служачых уводзяць 4-дзённы працоўны тыдзень. Гэта для дэмаграфіі, гэта для таго, каб нейкім чынам паўплываць на нараджальнасць. Так і ёсць, бо на самой справе Японія, яна зусім унізе, у яе зусім зараз такі нізкі паказчык нараджальнасці, нават менш, чым у Беларусі. І тут мы можам успомніць вось гэтыя культурныя асаблівасці японцаў, для якіх праца значыць вельмі шмат, і для якіх як бы сядзець ужо па-за часам, які на працу адведзены, як бы жыць на працы, жыць працай. Гэта як бы культурная норма. Зразумела, калі вось як бы такія культурныя нормы, то людзі будуць і радзей сустракацца, і радзей уступаць у шлюб, і нараджаць дзяцей. І вось каб неяк паспрыяць дэмаграфічнай сітуацыі, але менавіта простое, што можа зрабіць урад, вось гэта і было прынята, каб у людзей быў вось гэты баланс паміж працай і жыццём. Бо на самой справе, калі вось жыць толькі працай, тады якія дзеці, якія сем'і, якія шлюбы, а ўсё ж такі людзі гэта, мне здаецца, баланс і гармонія паміж рознымі сферамі нашага жыцця, гэта і ёсць такой вось ідэал, да якога трэба імкнуцца, і добра, што вось японскі ўрад гэта робіць. Чаму менавіта для дзяржаўных служачых? Таму што як бы прыватныя кампаніі, ім ніхто не можа загадваць. З аднаго боку, яны могуць самі гэта ўсё у сябе уводзіць, а вось прыклад менавіта, што гэта дзяржава робіць для дзяржаўных служачых, мне здаецца, гэта такі добры прыклад, які павінен натхніць і іншыя арганізацыі. Мне здаецца, што ў беларусаў з work-life balance крыху лепш, чым у японцаў, хаця тут жа я згадаў эпізод, які адбыўся некалькі гадоў таму, наколькі я памятаю, з удзелам Наталлі Качанавай, калі спартовыя трэнеры маладыя распавялі пра вельмі маленькія заробкі, і яна ў адказ сказала: а што, знайдзіце там другую працу, трэцюю працу. І вось калі мы так паглядзім на гэтае пытанне, што беларусы яны не запісныя трудаголікі, яны ўмеюць адпачываць, але каб нармальна жыць, вымушаная там працаваць на 2 стаўкі, калі мы возьмем там дактароў і настаўнікаў, там браць класнае кіраўніцтва, ці шукаць другую, трэцюю працу, то часу на сям'ю не застаецца. І не застаецца, адпаведна, часу на тое, каб заводзіць і гадаваць дзяцей. Гэта так і ёсць. Я нават успамінаю сваё менавіта жыццё, калі вось у мяне нарадзілася другое дзіця, і як мне было складана, бо я там праз год выйшла на працу, бо гэта было патрэбна і мне было цікава. А вось калі, вось дзеці малыя, наколькі гэта складана, а там, можа, праз год у мяне было ўжо 1,5 стаўкі. І колькі я працавала ва ўніверсітэце,
універсітэце, но можа там быў можа 1 альбо 2 гады, калі ў мяне была толькі стаўка, а так заўсёды было 1,5, ну больш нельга было, і усялякія падпрацоўкі, якія толькі могуць быць, каб вось 2 дзяцей, ну, вырасціць, каб даць ім адукацыю і гэтак далей. Так гэта ў Мінску, дзе, ну, больш-менш як бы такія нармальныя зарплаты і гэтак далей. Таму, канешне, зараз вось пражыць, ну, напрыклад, на 1 зарплату, каб і, ну, гэта ў Беларусі наогул немагчыма. І вось я яшчэ раз звяртаю увагу, што ўсе размовы беларускага ўраду, беларускага там таго ж Лукашэнкі наконт нараджальнасці, гэта толькі рыторыка. Гэта толькі што самі беларусы і беларускі павінны зрабіць. А амаль нічога не пра тое, што робіць дзяржава і што зробіць яшчэ. І так, ну вось норма, што асабліва калі ў цябе дзеці, працуем там на 2 працах, гэта як норма. Не здарма, я думаю, што згаданы і Лукашенко тут. Навіна, уласна кажучы, апошніх дзён, гэта тое, што якраз ён на беларускую нараджальнасць, ну, што сказаць, уплывае як можа. Да, журналісты, расследавальнікі з бюро вывучылі яго атачэнне, людзей, якія знаходзяцца блізка да цела, скажем так, у самых розных якасцях, і між справай як бы знайшлі ў яго яшчэ адно пазашлюбнае дзіця. Як бы бацькам гэтай дзяўчыны запісаны Александр Рыгорович Моцны. То бок, у прынцыпе, нават не дужа шыфраваліся, калі прыдумлялі гэтую легенду, а маці яе гэта парыкмахерка Лукашэнкі, аўтарка знакамітага начоса, да, Снежана Моцная, і гэта яшчэ адно атрымліваецца пазашлюбнае дзіця, якое мы цяпер ведаем. Колькі іх направду, я думаю, што магчыма мы не даведаемся і ніколі. І ў прынцыпе гэта было б не важна, калі б не пазіцыя беларускіх уладаў, пра якую Ірына Сідорская ўжо казала. З аднаго боку, калі ласка, нараджайце традыцыйныя каштоўнасці, сям'я і гэтак далей. З іншага боку, вось такія прыклады, ну, прапагандаваць такое, уласна кажучы, неяк дзіўна побач з вось той рыторыкай, якую яны ўжываюць. Што адбылося? І зноў традыцыйныя каштоўнасці атрымаліся не такімі традыцыйнымі, скажем так. Так, на самой справе вось як бы кіраўнікі краіны заўсёды ў эпіцэнтры ўвагі. Гэта нармальна, гэта не прыватнае жыццё. Не ведаю наогул, ці можа быць у чалавека, які вось выконвае абавязкі прэзідэнта, нейкае прыватнае жыццё. Зразумела ўсё, што ён альбо яна робіць, яно вось у цэнтры ўвагі. Але так, гэта вельмі разыходзіцца, гэта на 100% разыходзіцца менавіта з той рыторыкай, якая ўжо шмат гадоў, не толькі вось 20-го года, але і раней ідзе з вось гэтых высокіх трыбун. І для мяне гэта вось яшчэ раз паказчык не дэмакратычнай, не народнай дзяржавы, калі вось ёсць розныя нормы. Адні нормы для звычайных грамадзян і грамадзянак, вось вы, значыць, павінны жыць у адпаведнасці з гэтымі традыцыйнымі каштоўнасцямі, вось у вас павінны быць гэтыя моцныя шлюбы, там каханне, разуменне, там дапамога, зразумела, вернасць. Усё ж такі, ну, ніхто не адмяняў. Гэта адна з, ну, не тое, што з традыцыйных каштоўнасцей, гэта там і біблейская запаведь, і гэтак далей. І вось гэтыя нормы для звычайных людзей, і вось нормы для верхушкі, якія жывуць так, як яны хочуць, і, ну, як бы, ну, папіраючы нават гэтыя нормы. І я бы яшчэ тут зрабіла бы акцэнт на тым, як актыўна прапаганда, ну, не там, не з якіхсьці высокіх трыбун, а вось там ананімныя тэлеграм-каналы, альбо боты, там паведамленні пад гэтымі навінамі, наколькі яны
адразу бросіліся, кінуліся на абарону як бы вось гэтага факта. То есть не тое, каб яны прамаўчалі, альбо сказалі, што гэта неправда. А вось менавіта там было два такіх момента. Па-першае, што гэта быццам добра, што гэта вось прыклад сапраўднага мужчыны, які вось, значыць, як бы такі любімец жанчын, што вось жанчынам ён так падабаецца, і што вось як бы ну, што у шмату якіх мужчын могуць быць пазашлюбныя дзеці, і гэта нават добра. І вось гэта ну, настолькі не стыкуецца нават не з гэтымі высокімі словамі, якія ідуць з высокіх трыбун, а вот ну, нават, мне здаецца, ну, са звычайнай грамадскай думкай Беларусі. І я вось таму не думаю, што гэта ну, нейкае такі беларускае вынаходніцтва. Гэта хутчэй ну, такая метадычка, не ведаю, можа, расійская, можа там яшчэ якая-небудзь, бо у беларусаў ну няма такога. Ну зразумела, як бы ёсць свае праблемы, але ўсё ж таки не ў такой ступені і гэтак далей. Па-другое, там таксама аргумент, што не лезьце ў прыватнае жыццё, што там ці вас гэта не павінна цікавіць, павінна, безумоўна, бо гэта яшчэ раз чалавек, які выконвае абавязкі кіраўніка дзяржавы. І я вось бы тут на што как бы звярнула бы ўвагу. Гэта же не тое, што вось Лукашенко такі там прывабны для жанчын. Гэта ж не тое, што журналісты раскапалі, ну нейкую, не ведаю, там жыццёвы факт з яго там маладых гадоў, калі там яму было 20 альбо 30 гадоў. Ну вось калі ён не стаў прэзідэнтам. Гэта ж менавіта, калі вось напісалі год нараджэння гэтай дзяўчыны. І там, калі мы успомнім Колю, якога мы, ну, як бы і забыць не можам. Гэта, ну, тады, калі Лукашенко быў ва ўладзе, калі ён прэзідэнт, і, ну, уся яго прывабнасць у лепшым выпадку абумоўлена гэтым, а мы ж не ведаем, наколькі гэта было добраахвотна таксама. Гэта ж, ну, як бы ніхто не ведае. Таму, калі вось мы гаворым пра гвалт у дачыненні да жанчын, пра аб'юз, пра там харасмент, ну гэта таксама вось прыклад менавіта гэтага. Бо калі, ну як бы гэта у вас па ўзаемнай згодзе і з павагай адзін да аднаго, ну гэта становіцца тады такім фактам, пра які гаворыцца грамадству, ёсць нейкія тлумачэнні і гэтак далей. Ну і вось я таксама думаю пра гэтую дзяўчыну маладую. Ну вось колькі ў яе розніца там з Колей. Як я разумею, ну там можа года 4. Ну да, яна крыху старэйшая. Так, і вось, значыць, Коля, ён як бы, ну, цар і бог, яго там з самага дзяцінства ўсюды паказваюць, ён там ездзіць з бацькай, ён там, ну, галоўны чалавек пасля Александра Григоровича. І яна, пра якую інфармацыю тойвалі, пра якую вось зараз толькі даведваліся. І вось я думаю, як расла гэтая дзяўчынка, вось як ёй, ну, як яна там прасіла нейкіх тлумачэнняў, як зараз яна сябе адчувае. Ну, не гаворачы ўжо пра маці гэтых пазашлюбных дзяцей, якіх яшчэ раз Лукашенко не прызнаў, не назваў. І калі мы гаворым нават мама Колі, ну, гэта як бы з аднаго боку як быццам відавочны факт, а з іншага боку ніякіх пацверджанняў афіцыйных не было. І гэта вось ёсць стаўленне Лукашэнкі да жанчын, стаўленне Лукашэнкі да там дзяцей, падлеткаў і гэтак далей. Вось што ён, вось такі цар і бог, яму можна ўсё, а іншыя яны толькі, ну, інструменты для нейкіх там, для яго там жаданняў, для яго там атачэння і гэтак далей. Я яшчэ падумаў вось пра які аспект. Не так даўно, у там 21-22 годзе, як прапаганда ваявала ў іншы бок. Ціханаўскай прыпісваліся сувязі, ну, ледзь не з кожным мужчынам, які там ёсць вакол яе ў камандзе. Ну рэальна, вось гэты бруд проста ліўся, то яна там з адным, то яна з іншым. Доказаў, як мы разумеем, ніякіх, чыста фантазіі.
А оказывается, глядзець-то трэба было ў іншы бок. Сувязі-то з людзьмі у атачэнні у зусім іншага палітыка, на якога прапаганда магла б звярнуць увагу, прычым нашмат бліжэй, нават вось шукаць было зразумела там дзе. Уласна кажучы, журналісты бюро гэтую працу за іх зрабілі і знайшлося як бы ўсё і з доказамі і так даволі пераканаўча выглядае. То бок чарговы прыклад таго, як гэта працуе, прапаганда абвінавачвае сваіх апанентаў, тых, каго трэба замовлена, да, ачарніць, абліць брудам, роўна ў тых самых рэчах, у якіх насамрэч вінаватыя яе гаспадары. Вось калі мы чытаем нешта, ну я не ведаю, конечно, ці ёсць сярод нас людзі, якім трапляюцца гэтыя прапагандысцкія меседжы, прапагандысцкія наратывы, я, дарэчы, думаю, што ёсць, таму што прапаганда сапраўды, вось, як сказала Ірына Сідорская, выходзіць у сацыяльныя сеткі. Часам мы можам пад нейкім крытычным постам заўважыць дзесяткі аднатыпных каментароў, якія ў каго-небудзь сапраўды могуць скласці меркаванне, што не ўсё так адназначна, а вось людзі пішуць, ну, іншае, нешта іншае, да, таму я думаю, што мы ўсе, конечно, плюс-мінус знаходзімся пад уздзеяннем гэтых меседжаў, ну і таму трэба ўвесь час паўтараць, што ставіцца да іх трэба вось менавіта так. Калі вы чытаеце, што Ціхановская ў нечым вінаватая, то хутчэй за ўсё такі грэх трэба шукаць там, у Мінску, у палацы незалежнасці, ці там на Карла Маркса 38, ці недзе вакол яго. Чым далей, тым больш гэта робіцца відавочным. А я з гэтым цалкам згодная, менавіта так і працуе прапаганда. Яна ж, ну, не толькі гаворыць на белае, чорнае і наадварот. Яна вось усе свае хібы, усе свае праблемы, недахопы, яна як бы навязвае, што яны ёсць у яе апанентаў. Яна менавіта так і працуе. Але паглядзіце, як яна выкарыстоўвае яшчэ і гендерныя стэрэатыпы. Вось я праз гэтую гендерную лінзу. Глядзіце, як бы нормы паводзінаў для мужчыны адні, што значыць гэта як бы норма мець пазашлюбных дзяцей, і гэта такі прывабны мужчына, і жанчыны самі на яго вешаюцца, а з іншага боку зусім іншыя нормы для жанчыны, вось для якой там ніякая сувязь там акрамя вось, значыць, гэтай супружескай не можа, значыць, быць добрай, яна будзе яе тады забруджваць, і гэта непрымальна, і гэтак далей. Ну гэта такі як бы кансерватыўныя нормы, якія я не тое, што маю там нейкі ідэальны погляд на беларускае грамадства, але ўсё ж таки мы живем у 21 веке, стагоддзі, і мне здаецца, што ну, абсалютная большасць грамадзян і грамадзянак разумеюць, што жыццё складанае, і што вось гэтыя нормы, з аднаго боку, супружеская вернасць, яна застаецца нормай, а з іншага, ну вось нормы паводзінаў мужчын і жанчын, яны таксама збліжаюцца. Яны не такія, як былі там у сярэднявеччы, якія там былі ў традыцыйных грамадствах і гэтак далей. І вось калі выкарыстоўвае такую рыторыку прапаганда, ну вось мне здаецца, што яна недаацэньвае беларусаў і беларусак, і яна вось, ну, вельмі такая тапорная, неэфектыўная. Таму, ну, як бы яна не супадае з тымі уяўленнямі аб жыцці, якія ўсё ж такі ёсць як бы у беларускага народа. Ну, збліжаюцца нормы для мужчын і жанчын, але не зусім. Тут я хочу павярнуць нашу дыскусію ў бок тэмы, якая таксама шырока абмяркоўваецца апошнім часам, і я б сфармуляваў гэтую тэму так. Сённяшнія жанчыны, яны ўжо не гатовыя жыць на кухні, але пры гэтым яны яшчэ не гатовыя пароўну дзеліць выдаткі, плаціць за сябе ў рэстаранах і гэтак далей. То бок, у які бок рухаецца нашае грамадства? Да, збліжаюцца. Месцы мужчыны цяпер таксама і на кухні, але
ці ідзе гэты працэс у іншы бок. І вось я бачу такія посты у соцсетках, да, что гэта за такі новы фемінізм, пад соусам фемінізма прадаецца традыцыйная патрыархальная мадэль, дзе мужчына галоўны, ўсім вінен, усё забяспечвае, а жанчына як бы вось такі давесак, але не магу не адзначыць, наколькі гэта зручнае становішча для жанчын. Не магу не адзначыць, канешне ж, як мужчына. Вось, як бы вы пракаментавалі гэтую тэндэнцыю, Ірына? Ну, ведаеце, вам можа лепей, як бы вы можа лепей ведаеце, але ўсё ж таки мне здаецца тое, што вы апісваеце, но гэта не мейнстрым, гэта могуць быць такія сітуацыі на самой справе, але ўсё ж таки гэта не такі не дамінуючы тренд, гэта зразумела. Я б сказала бы, что тут такая складаная праблема. Мы живем у тым свеце, калі вось гэтыя ролі, функцыі мужчын і жанчын, яны змяняюцца. Штосьці мы робім там разам, тое, што вось раней там не рабілі мужчыны альбо не рабілі жанчыны, зараз мы гэта робім, але штосьці можа там нейкія вось такія традыцыйныя функцыі яшчэ не бярэм на сябе, альбо там, ну, не ведаю, не хочам браць на сябе, альбо там так бы жыццё так бачым, што вось не можам іх браць на сябе. Ну вось, глядзіце, давайте я ўсё ж таки пачну з мужчынскага такога прыкладу. Мы заўсёды гаворым, што у бацькоў, у маці і у бацькі аднолькавыя абавязкі ў адносінах да дзяцей. У нас гэта запісана ў Канстытуцыі, у, значыць, сямейным кодексе і гэтак далей. У нас ёсць вось гэты адпачынак, отпуск па доглядзе за дзіцём 3 гады. І нават згодна з гэтым нацыянальным статыстычным камітэтам, якому я зараз ужо не вельмі веру, але згодна з яго дадзенымі ніколі больш за 3% мужчын не бралі гэты отпуск. Вось як бы гэта вось няма юрыдычных перашкодаў, як бы юрыдычна роўныя маці і бацька, але чамусьці гэта ўсё ж таки ускладаецца менавіта на жанчыну. Вось як бы, ну, таксама я для чаго, што я магу прывесці ўсё ж таки шмат прыкладаў, дзе, на маю думку, ну, няма яшчэ гэтай гендернай роўнасці, і тое, што можна мужчынам, нельга жанчынам рабіць. З іншага боку, тое, што некаторыя жанчыны, ну, могуць, напрыклад, вось падзяляць традыцыйныя падыходы. Ёсць жанчыны, якія не хочуць быць феміністкамі, якія не хочуць, ну, напрыклад, нават працаваць, якія хочуць быць хатнімі гаспадынямі, там жонкамі, маці і гэтак далей. І гэта, ну, я думаю, што гэта цалкам нармальна. Якраз фемінізм не хоча прымусіць усіх жанчын, ну, напрыклад, ісці працаваць, там змагацца за гендерную роўнасць і гэтак далей. Фемінізм гаворыць пра тое, што жанчына павінна мець тыя ж самыя правы, што і мужчына, і ведаць, ну, ведаць можа наступствы той или иной жыццёвай стратэгіі. Што вось калі, напрыклад, ты будзеш жонкай, маці і гэтак далей, то якія ўсё ж такі рызыкі тут узнікаюць? А рызык можа быць вельмі шмат. Вось у цябе там няма адукацыі, у цябе няма прафесіі, у цябе няма тады крыніцы даходаў, тады ты становішся залежным ад гэтага мужчыны. Зразумела, мужчына можа гэтым злоўжываць. А нават калі не злоўжывае, з гэтым мужчынам можа здарыцца ўсё, што заўгодна. Ён там можа захварэць, ён можа памерці і гэтак далей. І жанчына тады застаецца, вось, напрыклад, з дзецьмі, і як бы без нічога. Таму як бы вось гэта лепей ведаць. З іншага боку, канешне, могуць быць і ў 21 стагоддзі, і ў, значыць, гэтых іншых стагоддзях могуць быць традыцыйныя сем'і, дзе вось партнёр і партнёрка вырашылі, што вось там альбо зараз у дадзены момант, альбо там можа на ўсё жыццё жанчына будзе выконваць такі, у іх будуць розныя ролі. Вось там мужчына будзе здабытчыкам,
жанчына будзе там гаспадыняй гэтага хатняга ачагу і гэтак далей. Такое таксама можа быць. Яшчэ раз, гэта мы розныя ўсе, і мы маем права жыць так, як, ну, як бы нам здаецца правільным. Але мы павінны, па-першае, мець магчымасці гэтага рознага жыцця, а па-другое, ведаць наступствы. Вось, я думаю, зараз уже адказваю вось на вашае пытанне пра гэтых жанчын, якія як быццам эмансіпаваныя, але лічаць, што там хлопец, мужчына павінен за іх плаціць у рэстаране. Но мне здаецца, калі гэта менавіта як бы спатканне іх і мужчына запрасіў, ну, напэўна, той, хто запрашае, той і плоціць. А калі там яны, не ведаю, калегі па працы, альбо там яны там, ну, не ведаю, хоббі ў іх аднолькавае, і яны пасля там нейкага часу пайшлі папіць кавы, ну, тады хутчэй за ўсё яны будуць плаціць кожны за сябе. Мне здаецца, гэта, ну, як бы, ну, такія дробязі на самой справе, але вось яшчэ, можа, ёсць група жанчын, у якіх няма рэсурсаў рэалізавацца, ну, вось рэалізавацца самім, і яны на самой справе разумеюць, у якіх умовах яны жывуць, і яны думаюць прыкладна так: вось зараз, пакуль я маладая і прыгожая, я вось гэты патрыархат як бы зраблю так, каб ён мне служыў. Буду эксплуатаваць, да. Ну, прыкладна. Але гэта ж, ну, вось таму, што, па-першае, яны на самой справе ў такіх умовах, у іх няма рэсурсаў, і яны не бачаць, што калі яны выберуць іншую жыццёвую мадэль, то тады яны будуць паспяховыя. Такія жанчыны, маладыя жанчыны, безумоўна, і ў Беларусі ёсць. Але я не думаю, што гэта большасць. Ну, і як я бачу вырашэнне праблем, ну, гэта вось і ёсць такія, не ведаю, грамадскія дыскусіі, такія там праблемныя матэрыялы ў медыа, у мастацтве, каб гэтая тэма адлюстроўвалася, і людзі будуць абмяркоўваць і як бы штосьці зразумеюць таго, чаго яны раней там не бачылі, не разумелі, і выберуць штосьці для сябе. Гэта, мне здаецца, гэта нават цікава. Не трэба, каб жыццё было вось такое чорна-белае, што вось усё зразумела, мужчына тое робіць, жанчына гэта. Вось мы і жывем у цікавы час, калі як бы штосьці можна змяніць. Вось ведаеце, гэтай фразай пра тое, што мы ўсе розныя і кожны жыве ўсё сваё жыццё, можна, ў прынцыпе, ўсё што заўгодна пачаць апраўдваць. Як бы у тым ліку Лукашэнку з яго пазашлюбнымі дзецьмі. Ну, мы ж усе розныя, мы жывем пазашлюбна, сваё жыццё рознае там і гэтак далей, да? Не, ўсё ж такі, я думаю, што так, мы ўсе розныя, але ўсё ж такі ёсць нейкія нормы паводзінаў, якія прыняты ў тым ці іншым грамадстве. І вось як бы пакуль мы не парушаем гэтыя нормы паводзінаў, ну як бы усё нармальна. Вось я і хочу паказаць, і вось мы пра што заўсёды гаворым пра прапаганду, яна спрашчае. Яна вось гаворыць: альбо мы ўсе розныя, і мужчына можа мець колькі заўгодна пазашлюбных дзяцей, гэта окей, альбо як бы ўсе павінны жыць у адпаведнасці з традыцыйнымі каштоўнасцямі. А я хочу сказаць, і як бы, ну, не толькі я, але як бы, ну, там незалежныя медыа, што жыццё, яно ўсё ж такі у чымсьці можа і чорна-белае, ну, напрыклад, нельга забіваць, нельга гвалціць, а ва ўсім астатнім яно рознакаляровае, і могуць быць розныя мадэлі паводзінаў. Ну і у тыя мадэлі, якія прынятыя грамадствам, укладаюцца, ў прынцыпе, трэнды, па якіх сёння ідзе моладзь. І гэты трэнды, яны хвалююць людзей. Адзін з іх вось на BBC назвалі «Soft Girl», да, то бок мы, ў прынцыпе, кранулі гэтую тэму. Маладыя дзяўчыны, якія лічаць, што абсалютна окей
як бы рэалізоўваць сябе, жывучы з бойфрэндам на яго грошы там і гэтак далее. Можна я тут удакладню? Тут ўсё ж таки ёсць, вы як бы у цэлым як бы правильно звычайна спрасціў крыху. Але спрасцілі, на што я звярну ўвагу. Па-першае, гэта тэндэнцыя ў Швецыі менавіта. Швецыя гэта краіна з вельмі высокім індэксам гендернай роўнасці. Там як бы гэта на самой справе незвычайныя паводзіны, і там ёсць такі момант, што так, гэта ж нават не муж і жонка, гэта партнёр і партнёрка, але у іх ёсць гэты шлюбны дагавор. Яны ўсё як бы абсудзілі, абмеркавалі, хто што будзе рабіць, і гэты партнёр плаціць заработную плату сваёй партнёрцы за тое, што яна займаецца хатнімі справамі. Вось ён ёй плаціць заработную плату. Але шчыра такі не вельмі разумею, чаму это называецца soft girl у такім выпадку. Да. Павел, мне здаецца, жанчын, якія ляжаць на канапе, я наогул не ведаю. Усе жанчыны працуюць, але soft girl гэта жанчыны, якія працуюць толькі ў адным месцы, гэта ў сябе дома, якія не ходзяць на працу. Вось мы з гэтага і пачыналі. У беларускіх жанчын амаль ні ў кога няма такога выбару. І вось, напрыклад, вось гэтыя ўсе нормы ў Савецкім Саюзе, калі жанчына працавала, таксама ў савецкіх жанчын не было выбару. Хоча яна працаваць альбо не хоча. Немагчыма пражыць на адну заработную плату. Мы з гэтага пачыналі. Мы гаворым пра тое, што калі ў сям'і ёсць дзеці, то муж і жонка працуюць нават не на адной рабоце, каб вось забяспечыць больш-менш прыстойнае жыццё. У нас няма такіх магчымасцей. У такой Швеции, досыць такой заможнай краіне, з такой добрым сацыяльным забеспячэннем, гэта, напэўна, магчыма. А з іншага боку, мне таксама, я думаю, што вось зараз такі выразны правы паварот, значит, вось такі столькі правых ідэй, вось гэты кансерватызм, ультракансерватызм, вось гэта традыцыйнасць. Між іншым, і ўрад зараз у Швецыі таксама такі правапапулісткі, і гэта таксама спрыяе. Але вось я яшчэ раз, там гэтыя жанчыны, якія выбіраюць не працаваць, яны як бы там усё дакументальна зафіксавана, і у іх ёсць пэўныя крыніцы доходаў, у іх ёсць гарантыі, у іх значна менш рызыкі. Яшчэ я звярнула бы ўвагу вось на што. Вось я думаю, што вось для вас, для мяне праца гэта вельмі важны складнік жыцця. Но гэта не для ўсіх людзей. Вось калі я таксама чытала гэтыя матэрыялы, я звяртала ўвагу, што soft girls гэта перш за ўсё такія жанчыны, у якіх там няма вышэйшай адукацыі, альбо як бы яны занятыя былі да гэтага досыць такім цяжкай фізічнай працай. І як бы я разумею, што гэтая праца не прыносіла ім таго задавальнення, таго не было там сродкам самарэалізацыі, гэтак далей, як, напрыклад, для тых, хто працуе ў медыа, там у універсітэтах і гэтак далей. Людзі розныя, яшчэ раз паўтару. Окей, з soft girl разабраліся, не такі ўжо яны і софт, але ёсць і іншы тренд. Мы яго не абмяркоўвалі перад праграмай. Гэты тренд называецца need па-англійску. І need, это вось я вам зараз зацытую. No education, employment or training. Гэта пра зумераў, пра маладых людзей, якія ізноў жа, вельмі спрашчаючы, стаміліся жыць, іх не цікавіць развіццё, іх цікавіць сидзець дома, там, не ведаю, можа быць, гуляць у кампутарныя гульні, можа быць, камунікаваць адно з адным, можа быць, здымаць відэа і публікаваць іх у соцсетках і месенджерах, але не адукацыя, не праца і не
нейкія трэнінгі, то бок набыццё нейкіх дадатковых кваліфікацый. Яшчэ адзін тренд, ужо не мужчынскі і жаночы, але тренд, якім рухаецца цэлы пласт грамадства, прычым моладзь. Вось што тут можна сказаць? Гэта небяспечна, мне здаецца, для не тое, што для там краінаў нейкіх ці для гэтых уласна людзей, а для цывілізацыі. Мы ж так вымрем. Бачыце, ўжо, значыць, вось як бы ўзроставая розніца, яна тоже таксама мае значэнне, і калі вось мы там уже не такія маладыя, то тое, што робіць зусім моладзь, яно можа нас, мы можам здзіўляцца, можа там не разумець, нас гэта хвалюе. Маеце рацыю, абсалютна, прабачце, пераб'ю, ды бесіць гэтая моладзь, якая лічыць, што можна не працаваць і сядзець дома. Калі б я ў 20 гадоў так лічыў, я не ведаю, я б склалася б маё жыццё, але, магчыма, быў бы больш шчаслівым чалавекам, чым цяпер. Так што ўзроставая, да, згодны. Я думаю, што мы гадаваліся ў розныя як бы часы, ў розных кантэкстах. Усё ж такі, вось, напрыклад, калі вось ваша менавіта пакаленне было больш спрыяльная эканамічная сітуацыя, і, напрыклад, тыя ж самыя маладыя прафесіяналы, я зараз не там пра Беларусь, а там і пра еўрапейскія, і пра там Злучаныя Штаты, пасля заканчэння універсітэту яны адразу маглі як бы атрымліваць вельмі вялікія, заработную плату, якая дазваляла адразу там браць іпатэку, значыць, будаваць сябе дом, там аддаваць крэдыт за вучобу. І наогул, вось як бы жыццё ў эканамічным стане было больш такое спрыяльнае, і людзям было прасцей, і яны бачылі перспектыву. Вось яны на самой справе бачылі, што вось гэта добрая адукацыя, а потым праца. Да, такая праца складаная, але ўсё ж такі яна прыносіць амаль гарантавана выразныя дывідэнды. Зараз зусім іншая сітуацыя. Зараз, на жаль, на самой справе складаны час, і нават тыя ж самыя выпускнікі там досыць прэстыжных універсітэтаў, яны атрымліваюць такую заработную плату, якая не дазваляе не тое, што там будаваць уласнае жыццё, а нават здымаць кватэру. Можа, там яны здымаюць толькі агульную кватэру на ўсіх, у кожнага ў лепшым выпадку свой пакой і гэтак далей. І яны не вельмі бачаць перспектыву. Вось дзеля чаго гэта ўсё рабіць. А з іншага боку, можа, яны на самой справе правы наконт вось гэтага life-work balance. Можа, вось мы не вельмі хачу нас аб'ядноўваць у адно пакаленне, ўсё ж такі, асабліва вось для майго пакалення, вось гэтыя дасягненні, гэта, галоўнае. Вось як бы трэба, вось як мы гаворам, паказваем сваю паспяховасць. А вось у мяне столькі-то праектаў, у мяне амаль няма вольнага часу, там нічога не паспяваю, вось столькі у мяне як бы усякіх спраў. А для 20гадовых хутчэй паспяховасць гэта колькі у мяне вольнага часу, чым цікавым я займаюся. Вось там які, не ведаю, там серыял паглядзеў, фанфік пачытаў, дзесьці там з кімсьці сустрэўся і гэтак далей. Я думаю, што гэта нейкая такая хвароба росту, што гэта тренд, гэта пэўны тренд, але можа нам хутчэй трэба вось нам паглядзець на іх і можа у чымсьці прыклад узяць, што вось на самой справе не трэба жыць усё жыццё працай. Тут я магу сказаць асабліва пра працягласць жыцця і асабліва ў мужчын, і колькі там стрэсаў, гэтых шкодных звычак і гэтак далей. Гэта ж чаму? Таму што як бы няма вось той асалоды ад жыцця, якая як бы магла бы быць. Таму я думаю, што гэта пэўны тренд, але цывілізацыя дакладна не вымрэ, альбо не гэта галоўная пагроза для цывілізацыі. Можа, ўсё ж такі вось гэтыя як бы кіраўнікі дзяржаў, якіх вось мы называем дзядамі, вось мне здаецца, яны большая пагроза для цывілізацыі.
Трапны аналіз, дзякуй вялікі, і хочу сказаць, што ўжо 40 хвілінаў мы ў стрыме, але не можам абысці увагай апошнюю тэму, якая ў нас засталася. Гэта справаздача пра харасмент у эміграцыі, якую падрыхтавалі актывісткі. Там, ну, шмат, у прынцыпе, я так могу назваць прозвішча. Да, Насты Базар, якая стаіць за гэтай працай. Не думаю, што ў нашых слухачоў, гледачоў быў час падрабязна азнаёміцца з ёй, бо апублікаваная, она, здаецца, учора ў дзень, ці нават бліжэй да вечара. Раскажыце, калі ласка, ну, так, конечно, папрашу нахабна, у двух словах, ну, ўжо в двух, зразумела, не атрымаецца, да, да якіх высноваў прыйшлі аўтары даследавання, аўтаркі, ці ёсць падставы хвалявацца з нагоды таго, што адбываецца? Вось пачну з канца, тут хутчэй ёсць нагода хвалявацца. Вось нават у нашых перадачах мы больш гаворым, напрыклад, пра Лукашэнку і лукашэнкаўскую Беларусь і паказваем, якія праблемы там. І так, на самой справе, там, ну, вельмі складанае становішча не толькі з гендернай роўнасцю, а там з гвалтам у адносінах да жанчын. Но наогул можна сказаць, што Беларусь зараз у сітуацыі такога агульнанацыянальнага гвалту. І вось мы больш як бы сканцэнтруемся менавіта на той сітуацыі. А вось гэта даследаванне, яно было прысвечана беларускам і беларусам у эміграцыі, і у нас таксама ёсць свае праблемы, бо з аднаго боку мы як бы з адной краіны, мы як бы, ну, нават у эміграцыі мы прывезлі свае вось гэтыя звычкі, мадэлі паводзінаў мы прывезлі з сабой, а з іншага боку, ну, жыць у эміграцыі вельмі складана. Складаней, чым было у сябе ў дома, гэта зразумела. І таму ўзровень стрэсу, ўзровень канфліктаў, гэта значна больш у эміграцыі. І вось менавіта гэтаму было прысвечана даследаванне, і Наста показала там шмат праблемаў і з хатнім гвалтам. Вось яшчэ раз, мы эмігранты, у нас значна менш правоў, там горшае веданне мовы, мы не ведаем, чаго мы можам, чаго не можам, і нам складана ў фінансавым плане, і ўсё гэта, безумоўна, абвастрае сітуацыю. А вось я не адзін раз гаварыла, што наша праблема, што мы не заўсёды адрозніваем канфлікты ад гвалту. Канфлікты гэта нармальна, але, на жаль, мы не можам гэтыя канфлікты часта весці цывілізавана, і яны ў нас ператвараюцца, вырашаюцца менавіта ў гвалтоўных формах, а гэтага не павінна быць. І вось гэта даследаванне, яно перш за ўсё было сексуалізаванаму харасменту, ну гэта значыць дамаганням прысвечана. І вось яна Наста даследавала і, ну, а як бы, калі гэта сфера менавіта эміграцыі, гэта і там незалежныя медыа, і праваабарончыя арганізацыі, ну і зразумела, і у звычайных камерцыйных арганізацыях. І так шмат жанчын сказалі, што яны сутыкаюцца з гэтым харасментам. І не заўсёды як бы і тыя, хто робяць такія дзеянні, разумеюць, што гэта харасмент, што гэта недапушчальна. Но і самі ахвяры харасменту таксама не заўсёды даюць сябе вось гэта, ну, не заўсёды усведамляюць, да, што гэта харасмент. Яны вось, і вось тут трэба нам мяняць, конечно, сваё стаўленне, свае вось гэтыя звычкі, быць больш рэфлексіўнымі, бо яшчэ раз, ну як бы Лукашенко-то Лукашенкам, гэта зразумела, але, на жаль, ну як бы гэта такая, як бы атрымліваецца сумесная сістэма. Вось нам трэба ад гэтага адмаўляцца. Ну, вось я згодны з тым, што сапраўды не ўсведамляецца як харасмент вельмі шмат з таго, што адбываецца, і там у даследаванні, ну, даволі шырокі пералік таго, што можа быць харасментам. Умоўна кажучы, сяброўскія абдымкі,
не зусім сяброўскія, якія в Асабліва, прынцыпе калі- маглі б быць і ўспрымаліся як абсалютная норма там 20 гадоў таму, яны сёння ўжо пералічаныя у шэрагу варыянтаў, якія можна адзначыць, да, якія ты адзначаеш, як што з табой адбылося вось такога непрыемнага. Вось, і, конечно, ну цікава, як змяняюцца часы. Як Так, то, што было нармальна раней, ужо нармальным не ўспрымаецца ад слова зусім. Я, напрыклад, магу пра тыя ж універсітэты, но калісьці было вельмі так нават модна і сучасна ажаніцца са сваімі там студэнткамі, аспіранткамі і гэтак далей. І гэта рабілі людзі, якія былі ну у 2 разы як мінімум як бы больш такія дарослыя, чым гэтыя дзяўчыны. І гэта не тое, што нават была норма, ну вось гэта быў паказчык нейкага такога мужчынскага поспеху і гэтак далей. Зараз гэта было б, ну на гэта зразумела бы ўжо глядзелі бы зусім па-іншаму. Але вось калі вы гаварылі пра сяброўскія абдымкі на працы, ну не ведаю, калі гэта яшчэ, напрыклад, паміж людзьмі роўнымі па статусу, гэта яшчэ можна якімсьці чынам абмяркоўваць. А калі вось гэта твой начальнік робіць, які мужчына, а ты падначаленая, ну якія могуць быць наогул, як бы гэта зразумела, гэта за чырвонымі рысамі. Бо яшчэ раз, вось гвалт, харасмент, гэта не пра, нават не пра секс, гэта пра ўладу. А калі мы вось бярэм адносіны ў арганізацыі, гэта там ёсць начальнікі і ёсць падначаленыя. І зразумела, што калі у вас нероўны статус, ну якія тут могуць быць як бы заляцанні, сяброўства і гэтак далей. Карацей, сябры, у 2 словах, як я і думаў, не атрымалася, але ну таксама намацалі, паказалі нейкі тренд. Калі цікава, то я думаю, што шукайце даследаванне, знаёмцеся з ім. Еўрарадыё пра яго пісала, але каротка, і на сайтах ініцыятыў, якія рыхтавалі яго, можна знайсці. Я думаю, што мы яшчэ будзем яго абмяркоўваць больш дэтальна. Но можна тут... я яшчэ адзін вельмі коротка момант. Вось зараз было ў незалежных медыа таксама на вось партале абароны правоў спажыўцоў, як быццам бы напісаў малады мужчына, які, значыць, у адносінах да якога яго начальніца прымяняе вось гэты самы харасмент. І там досыць падрабязна было вось апісана, як яна спачатку так вось, ну, звяртала на яго ўвагу, потым так клала на яго там на плячо руку, потым там рабіла яму нейкія намёкі, гэтак далей. У канцы сказала, што вось мы едзем разам у адпачынак, вось выбірай куды хочаш, і, значыць, ну, вось будзеш як бы рабіць тое, што мне патрэбна. І каментары былі менавіта пра тое, а зараз памяняйце месцамі. Скажыце, што гэта маладая супрацоўніца і яе начальнік. І вы зусім па-іншаму будзеце ўспрымаць гэтую сітуацыю. Можа, не як норму, але як распаўсюджаную мадэль. А вось калі мы робім такое адлюстраванне, калі мы пераварочваем мужчыны, жанчыны, іх сацыяльныя ролі, ну як бы тады мы і шакаваныя становімся. Але ну тады вось падумайце, у якой сітуацыі менавіта знаходзяцца жанчыны. Цікава, што ёсць прыклады, канешне, з іншага боку, але ну роўнасць значыць роўнасць ва ўсім, як бы. Глядзіце, там же няма, як бы, мы не ведаем на самой справе, или гэта рэальная гісторыя. Як бы, ну, не по правільнаму адресу гэта, як бы, напісаная гісторыя. Калі яна рэальная, ну, безумоўна, жанчыны-начальніцы не павінны так паступаць. Нормы, якія забараняюць харасмент, яны у абодва бакі працуюць, і для мужчын, і для жанчын, але, ну, так, такое тоже можа быць, але не з'яўляецца, безумоўна, правілам, хутчэй выключэннем. Но можа вось таксама гэта будзе аргументам для мужчын, што калі ўсё больш будзе жанчын-начальніц, і такая сітуацыя можа быць усё больш звыклай, можа не трэба тады наогул, вось як бы, каб такое было дазволена ў арганізацыях. Ну да, уявіце сябе на месцы ахвяры і падумайце, ці трэба гэта вам.
Да, ці падабаецца гэта вам. Да, сябры, на гэтым мы скончым сённяшні джендер гэп. Дзякуй вялікі нашай суразмоўцы, доктарцы навук і гендернай даследчыцы Ірыны Сідорскай. Спадзяюся, наступным разам ужо ў студыі. Спадзяюся, мы ўсе пераможам гэтыя прастуды, сезонныя хваробы. І вы, Павел, і нашы паважаныя слухачы. І нашыя слухачы, будьце здаровыя. Да пабачэння. Да пабачэння.